У грамадскай прыёмнай па чарзе дзяжураць прадстаўнікі мясцовай улады, дэпутацкага корпуса, а таксама старшыні грамадскіх арганізацый і аб'яднанняў. Першачарговая мэта – сабраць як мага болей слушных прапаноў па магчымых змяненнях і дапаўненнях у Канстытуцыю. І такія ідэі заўвагі ад грамадзян паступаюць. Маці дваіх дзяцей, ганцаўчанка Наталя Кананович, прапанавала ўнесці змяненні ў артыкул об ахове здароўя. Я бы хотела внести такое предложение, если возможно, в нашу Конституцию или, может, даже какие-то доработать нормативные акты законодательные, которые бы поддерживали не только, как в Конституции прописано в статье 45 «Здоровье и охрана детей», и мы имеем право на на бесплатную медицину, оздоровление, а чтобы у нас было еще такое, чтобы детки, которые нуждаются в дорогостоящем лечении или лечении за границей, приобретении каких-то медикаментов из-за рубежа, чтобы они тоже входили под какие-то, попадали нормативные акты, которые бы помогали бы справиться родителям с данной ситуацией. А вось жыхарку Гацавіча Юлію Гуліцкую хвалюе развіццё роднага горада. Дзяўчына ўдзячная за нядаўнюю рэканструкцыю стадыёна, дзе з'явіліся баскетбольныя і валейбольныя пляцоўкі, вулічныя трэнажоры, бегавая дарожка. Але для вялікай колькасці жадаючых займацца спортам і імкнуцца да здаровага ладу жыцця гэтага мала. Ужо шмат гадоў гараджане мараць пра будаўніцтва спартыўна-аздараўленчай установы. Я пришла с таким вопросом. Насколько реально строительство в нашем городе в ближайшее будущее физкультурно-оздоровительного комплекса, также с установкой тренажеров, бассейна. Этот объект был бы востребован в нашем городе, так как у нас нет бассейна. Очень хотелось бы всей семьей его посещать. Мы с завистью смотрим на другие города, у которых это есть. Між тым, будаўніцтва такога шматфункцыянальнага спартыўнага комплекса ў Ганцавічах ужо ўнесена ў дзяржаўную праграму «Фізічная культура і спорт» на 2022-2024 гады. Улады гараджан пачулі. Гучалі ў грамадскай прыёмнай і іншыя прапановы і пытанні, да прыкладу, пра ўзнаўленне льготнага крэдытавання на будаўніцтва жылля для маладых спецыялістаў. Работа общественных приемных на сегодняшний день актуальна. Это дает возможность местным исполнительным распорядительным органам узнать вопросы, которые волнуют жителей нашего региона. Надеюсь, те вопросы и предложения, которые внесли граждане, они поспособствуют дальнейшему развитию наших регионов, нашей страны. И, возможно, появятся новые законодательные акты. Звярнуцца ў грамадскую прыёмную можа любы жадаючы. Яны працуюць пры кожным гар- і райвыканкаме. Алена Ракуць, Людмила Салцина, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».